Добрый дзень, пры мікрафоне Тарас Тарналецкі. Вітаю слухачоў і гледачоў Еўрарадыё. Сёння чацвер, 13 гадзін па мінскім часе, і мы распачынаем нашы стрымы з Еўрарадыё. Сёння мы будзем якраз абмяркоўваць пытанне жыцця беларусаў у Літве. Гэта наш першы стрым. Вось гэта вельмі такое чулівае пытанне, асабліва для дыяспор, і сёння мы якраз абмяркуем гэтае пытанне і шмат чаго яшчэ з грамадскім актывістам і жыхаром Вільні Міхасем Мацкевічам. Міхась, вітаю. Добрый день, Тарас. Я толькі перад нашым пачаткам размовы распавяду, што гэты стрым і іншыя стрымы Еўрарадыё можна глядзець таксама па тэлебачанні, калі у вас ёсць спадарожнікавая талерка і ёсць відавочны тэлевізар, праз платформу Беларусь Tomorrow. Як можна падключыць гэты сігнал, вы можете паглядзець у апісанні да гэтага відэа. А мы тады пачнем. Міхась, давай, напэўна, пачнем з агульнага пытання. Наколькі табе і твайму колу знаёмых зараз камфортна жывецца ў Літве? Ці камфортнае гэта ўвогуле жыццё? Ну, ад пачатку трэба сказаць, што камфортней, чым у Беларусі, да? Ну, вядома. Гэта, да, літаральна мы вельмі часта размаўляючы паміж сабой з усімі беларусамі, якія вымушаны былі з'ехаць, ці нават з людзьмі, якія ў Беларусі, забываемся проста пра гэтую відавочную рэч, але безумоўна гісторыі тое, што сядзіш і чакаеш, што за тобой прыйдуць, уже паціху лічучы, колькі я тут жыву, уже, скажем так, не актуальны. Хаця раз-пораз, безумоўна, на нейкія бусікі сінія ты паглядаеш, ці там на некага чалавека са здымачом, думаеш, турыст не турыст, але цалкам комфортна, калі параўноўваць. Але, безумоўна, відаць, мы яшчэ паразмаўляем, ёсць пэўныя складанасці, да, звязаныя з міграцыйным часткам жыцця. Я нагадаю, што мы зараз распачалі размову з грамадскім актывістам Міхасем Мацкевічам, размаўляем якраз пра жыццё беларускай дыяспоры ў Літве, і я заклікаю людзей, якія знаходзяцца ў бяспецы, задаваць Міхасю пытанне. Я буду іх таксама зачытваць пазней ужо. Таксама ставіць лайкі, падпісвацца на наш канал, а таксама, калі у вас ёсць магчымасць падтрымаць нас фінансава, зрабіць данат. У нас ёсць все патрэбныя спасылкі таксама ў апісанні да відэа. Міхась, тады, можа, трошкі паразмаўляем пра выклікі, з якімі сутыкаюцца ў паўсядзённым жыцці беларусы, Літвы. Пра што можна казаць дакладна, што выклікае складанасці? Перша, безумоўна, в большасці, як я думаю, як у Польшы, так і в іншых гарадах, для кожнага іммігранта, у залежнасці ад беларусы ці беларускі, іншых нацыянальнасцяў, грамадзянства, гэта пытанне міграцыі, да, то бок пытанне легалізацыі, да, і Літва на пачатку крызы палітычнай, у 20-м яшчэ годзе прыдумала такі механізм гуманітарны візы, потым гуманітарныя віды на жыхарства, і суадносна ёсць частку людзей, якія працягваюць жыць на гэтых гуманітарных відах на жыхарства, ці ёсць частку людзей, якія падаюцца на ўцякарства. У адрозненні ад Польшы тут Літва больш выдае менавіта ўцякарства, не міжнароднай абароны. Хаця, па сутнасці, на мой прафанскі погляд, гэта адно і тое ж. Вось, гэта першае пытанне, безумоўна. Другое пытанне таксама, гэта пытанне інтэграцыі ў літоўскую сістэму цалкам, то бок гэта мова. Мова не падобна ні на адну славянскую, таму што яна адносіцца да балцкай групы. І, безумоўна, першыя ўражанні людзей, якія пачынаюць вывучаць літоўскую мову, оставь надежду всяк сходящий. Вось, але пакрысе людзі паціху вывучаць, але яна складана, безумоўна. Вось. Трэцяе, гэта звязана ўсё, што я так разумею, размаўляем яшчэ з агульнай атмасферай, якая раз-пораз нагнятаецца, і з боку скажем так, наших родных спецслужбаў, ці расійскіх нават спецслужбаў, і мясцовай, так бы мовіць, правай часткі літоўскага грамадства, гэта пытанне літвінізма. Гэта стварае пэўную атмасферу.
Ну і чацвёрты безумоўна гэта калі людзі так ужо думаюць тое што мы тут надоўга, да, то бок прыходзяць багата якіх людзей тое што праз паўгады да хаты не паедзем, то гэта безумоўна пытанне атрымання грамадзянства, пытанне гэта зноў пра легалізацыю. Ну і што рабіць, да, то бок якім бізнесам займацца і сутыкаешся з сістэмай, якая табе незнаёмая, якая дзейнічае па іншых прынцыпах, пытаннях рэгістрацыі бізнеса, вядзення там бухгалтарскага ўліку і так далее, і так далее. Вось, то бок гэта, напэўна, галоўныя такія топікі праблемаў, з якімі сутыкаюцца беларускі тут. Вось, а як на твой погляд, паколькі ты ўжо не першы год жывеш у міграцыі менавіта ў Літве, як змянілася ўсё ж такі за гэты час стаўленне літоўскага грамадства і палітыкаў да беларусаў? Менавіта відавочна, я не патрабую, як бы ты не сацыёлаг, але такія прыватныя назіранні да беларусаў, вось як ставяцца і простыя людзі, і як ставяцца як бы эстэблішмент ва ўмовах все ж таки таго, што вайна працягваецца і магчымасць таго, што Беларусь будзе у яе уцягнута, таксама застаецца. Ну, безумоўна, то бок лічучы літоўскае мінулае ў складзе Савецкага Звязу, безумоўна, ну і для Літвы, для літоўскіх грамадзян, я цалкам разумею вось гэта пытанне незалежнасці, там тры, як мы жартуем паміж сабой, тры святы незалежнасці запар практычна, і гэта вельмі важна, гэта падзяляецца ўсім літоўскім грамадствам незалежнасць. І ёсць усведамленне тое, што выстаяць супраць расійскай навалы адной Літве не атрымаецца. Ёсць безумоўна спадзевы на блок НАТО, але хутчэй з гэтымі зменамі, так бы мовіць, сістэмы сусветнай абароны, да, ось стрымлівання, да, тое, што мы можам там назіраць у сітуацыі там змены там прыярытэту НАТО ці хутчэй пазіцыі Злучаных Штатаў, то безумоўна літоўскія эліты напружваюцца, і гэта нікуды не падзелася. І вось менавіта з гэтым з рэверсам, да, руха менавіта Злучаных Штатаў гэта толькі становіцца актуальным. Ну, гэта можна бачыць па розным маркерам, да, то бок недавно Літва выйшла з канвенцыі па забароне касетных боепрыпасаў, калі я не памыляюся, як правильно кажа, то бок узнавіліся і узмацніліся трэніроўкі, да прыкладу, так названай Нацгвардыі, ну, напэўна, гэта так трэба называць, это саюза стралкоў. Вось, літаральна пазаўчора я запампаваў прыкладанне ЛТ-72, у якіх там ёсць пункты, дзе можна схавацца, шэлтары, ваенкаматы, інструкцыі, што трэба зрабіць дзеля таго, каб падрыхтавацца да будь-якіх падзей, то бок рэзервны чемаданчык класці, то бок гэта напруга адчуваецца, безумоўна. Але ёсць, на мой погляд, нейкая такая разуменне тое, што мы-то ўжо даўно ў Еўропе, мы ўжо даўно ў НАТО. Это там у украінцаў, у беларусаў тыпу праблемы. У нас то яшчэ больш-менш. Ну, адчасці, напэўна, гэта і справядліва. І таму, да прыкладу, каб вось кожны грамадзянін Літвы штодня пра гэта думаў, ну, напэўна, не. Да, то бок, ўсё ж такі мірнае жыццё, святы адбываюцца, але эліты разумеюць і рыхтуюцца да гэтых падзей. І суадносна, адказваючы ўжо на твоё пытанне, змянілася, безумоўна, пасля 2022 года. Да, то бок, нават даходзіла да такого, ну, не смешнага, але страннага, то бок, у пэўны момант чырвона-белы сцяг успрымаўся багата якімі жыхарамі Літвы, як сцяг беларускі, да, все забылі пра чырвона-зялёны. І потым, раз-пораз, калі пачалася вайна, даказалі, там, да прыкладу, у нейкай кавярні, чаму вісіць сцяг агрэсара, да, то бок. І тут, ну, трэба было пачынаць тыпу лекцыю. Давайце ад пачатку 1918, што ў нас было, што гэта сцяг іншы, і багата тут маіх калегак, кляжанак, людзей, грамадскіх актывістаў прыкладалі намаганні, хаця б тут тлумачыць тое, што там тэза, тое, што мы адрозніваемся.
Але это я скажу тое, што грамадства літоўскае збольшага, і мне падаецца, гэта не толькі для літоўскага, для польскага, пра нас мала што ведае. Ну, то бок, трэба гэта канстатаваць, то бок ёсць нейкая праслойка, якая памятае 2020, якая ўключалася ў акцыі салідарнасці з намі, якая дапамагала беларускім уцекарам тут. Але збольшага, ну, не тое, каб Беларусі, беларускія праблемы ўнутры Беларусі вось прям былі моцна тут адлюстраваны. Хутчэй гэта фокус заўжды як праз небяспеку. Да? То бок, што зрабіла наша паўднёвая суседка і што нам з гэтым жыць. Да? То бок, такое нацыянальнае, зразумела, нацыянальна-цэнтрычнае такое стаўленне. З боку там тое, што я магу сказаць з боку майго вопыту, з боку палітычных элітаў, асабліва пасля змены ўрада, ёсць разуменне цалкам. То бок, гэта разуменне ёсць, і гэта пацвярджаецца тое, што дэпутатаў да людзей, палітыкаў, якія прыходзяць на беларускія івенты, выступаюць і выказваюць словы падтрымкі, то бок на ўзроўні дэкларацыі гэта, безумоўна, ёсць. Ну і тое, што не змянілася практыка, скажем так, у горшы бок, моцна ў горшы бок адносна статуса легалізацыі, гэта таксама пацвярджае. Але, безумоўна, трэба ўзгадаць і пра прызнанне пагрозы нацыянальнай бяспекі, і гэта, вось, напэўна, першы, адзін такі важны, безумоўна, пытанне, якая хвалюе беларусаў, да, і прымушае збольшага з'язджаць адсюль. Ну, не збольшага, багата каго прымушае з'язджаць адсюль. Ось мне цікава з улікам вось гэтай існуючай ўсё ж такі напружанасці пэўнай в умовах вайны, наколькі ў дэмакратычных сілаў, не толькі там умоўна у офіса Ціханаўскай, але і тых сілаў, якія знаходзіцца да ціханаўскай апазіцыі, атрымліваецца, напэўна, супрацьстаяць дыскрымінуючым законам адносна беларускай дыяспоры ў Літве. Мне вось цікава, што думаюць беларусы Літвы адносна вось гэтай дзейнасці агульнага кола дэмакратычных сілаў. Што ты пра гэта чуеш? Ну, проста яшчэ трэба разумець, таксама здалёку пайду, тое, што мы, пераехаўшы з Беларусі, бачучы тую ж дзяржаву нейкую як маналітную, да, якая праводзіць сваю палітыку, і гэта палітыка прасякае зверху да нізу, мы до канца неяк не прызвычаліся разумець і ўспрымаць дзяржаву дэмакратычную як наяўнасць вялікай колькасці інтарэсаў. Да, то бок, і трэба, ну, сказаць тое, што акрамя беларускіх дэмакратычных сілаў існуюць і розныя тут іншыя палітычныя партыі, якія ставяцца да пытання Беларусь, да пытання міграцыі, хутчэй, да, па-іншаму. Існуе і праваабарончыя розныя арганізацыі, інстытуты, напрыклад, омбудсмена, да, якія таксама не дазваляюць, скажем, гарачым галовам уводзіць гэтыя дыскрымінацыйныя практыкі. І Літва ўсё ж такі знаходзіцца ў Еўрапейскім звязе, ў Савеце Еўропы, і таму вось чакаць, ну, я спадзяюся, я магу чакаць нейкіх такіх вось моцных дыскрымінацый у бок будь-якіх мігрантаў, у тым ліку беларусаў, ну, мне падаецца, трэба, але ўсё ж такі і адваротнага, як праказаў мне адзін палітык у нефармальнай беседзе, чакаць нейкага паслаблення, пакуль не скончыцца вайна, таксама не варта. Да? То бок, у меня такое адчуванне, што там хутчэй паставілі нашы пытанні на паузу. Вось. Атрымоўваецца ці ў дэмакратычных сіл, я больш упэўнены, што гэтая праца не патрабуе публічнасці. Да? То бок, я больш упэўнены, што багата што вырашаецца на ўзроўні камунікацыі паміж дэмакратычнымі сіламі, таму у прыватнасці офісу Святланы Ціханаўскай з урадам, тому што, ну, у іх добрыя стасункі. Інша, можа, непапулярную думку скажу, тое, што нам патрэбна, ну, я калі вось на Тарасе кажу дыаспора, да, багата хто не пагаджаецца, ну, то бок, не ўспрымае сябе як дыаспора, да, таму што мы выязджалі, хутка верымся. Але гэта трэба усведамляць ужо, мне падаецца, так будзе лягчэй проста жыць і... Ну, карацей, гэта важна, мне падаецца, прыняць гэты факт. Вось, але ў нас няма свайго палітычнага прадстаўніцтва менавіта як жыхароў беларусаў Літвы. Ну, то бок, у нас ёсць багатая разгаліванавана сістэма НДА, розных ініцыятываў,
розных грамадскіх аб'яднанняў, якія так ці іначай камунікуюць з літоўскім урадам, з рознымі органамі. Але каб вось была нейкая сіла, якая педалявала б менавіта нашы інтарэсы, у тым ліку, да прыкладу, магла б удзельнічаць там неяк уплываць на мясцовыя выбары, таму што беларусы там з ПМЖ маюць права галасаваць на мясцовых выбарах. Тут такога няма. Светлана Ціхановская ад таго, што яна знаходзіцца ў Літве, не з'яўляецца абаронцам беларусаў Літвы. Яна з'яўляецца, калі можна так сказаць, абаронцам беларусаў по ўсяму свету. И соотносно, я подозраю, можете запросить кого-нибудь там в офисе Светланы Ціхановскай и передать это питание, то, что есть певные конфликты интересов, да, то бок, ты не будешь моцно там критиковать урад, ад якого ты по сутнасці, залежиш, да, то бок, ты будешь завжди там домовляться. Вось. І нам бы, беларусам Літвы, агулам бы падумаць на гэты конт. Якім чынам нам стварыць сваю палітычную інструмент уздзеяння на палітыку Літвы. Я тады запытаю, там ці ёсць, напэўна, нейкі сэнс ад дэпутацкай групы за дэмакратычную Беларусь, якая была ў мінулым годзе, калі не памыляюся, створана ў літоўскім сейме, ці вырашае на нейкія пытанні, ці лабуе інтарэсы беларусаў у Літве, ці чуты нешта пра гэта? Я напэўна, лепей не буду адказваць на гэтае пытанне, таму што можа быць успрынята даволі... Калі чалавек не ведае, напэўна, іх няма, да? Але я не ведаю проста пра іх працу, зноўку паўтаруся, магчыма, яна вядзецца не ў публічнай прасторы, а менавіта ў кулуарным фармаце ці ў сітуацыі міжасабовых, калі можна так сказаць, стасункаў. Просто, відаць, я не інфармаваны, не змогу даць адказ. Давай тады перайдзем, напэўна, найбольш такой публічнай часткі, якую абмяркоўваюць апошні год дакладна, які звязаны з так званым літвінізмам, такім крайнім беларускім нацыяналізмам. Раней як бы была ўпэўненая, што гэтыя надпісы, якія там зняважлівыя оставляюць ці на сценах беларускіх там кавярняў, ініцыятываў, універсітэтаў у Літве, што гэта робіць ўсё ж такі КДБ, гэта такія спецслужбіцкія інтрыгі, можа КДБ, можа ФСБ, ніхто до конца не ведае. Але зараз ёсць адчуванне, што гэтым заняты менавіта мясцовыя ультраправыя, літоўскія ультраправыя. Як ты лічыш, што ў гэтай справе, напэўна, актыўнічае больш? Ўсё ж такі спецслужбы ці самі такія радыкальныя літоўцы? А калі можна парасіць пытанне на пытанне, да, з чаго ты вырашыў то, што ультраправы задзейнічаны? Таму можна лічыць, што яны... Можна зрабіць такі вывад. Просто адносна таго, як там перыядычна выказваюцца шэраг як бы грамадскіх дзеячоў, журналісты, там адносна таго, што там Беларусь там увогуле не краіна, і што нам беларусы не павінны там карыстацца пагоняй, таму што ёсць літоўскі віціз. Узнікае вось такія пытанні, што магчыма, гэта окей, гэта хай будзе гэта тэорыя, што ультраправы ўсё ж такі ў гэтым заінтарэсаваны як мінімум. Але ці ўдзельнічаюць яны, я таксама, канечне, сцвярджаць не магу. Так, я разумею цалкам. Тое ж самае, безумоўна, бачучы там, ёсць такі раён Каралінішкі. Вільні, нормально падобны на Серабранку Менскую, тому што тыповая там савецкая гэта забудова. І пэўны момант на прыпынку я бачу тое, што маркерам напісана «Вільня наша». Я такі, неўжо там за тыя 15 евро, якія абяцалі праз год заплаціць. Просто нагадаю тое, што была такая правакацыя, гэта дакладна ўжо там з беларускіх ці расійскіх спецслужбаў прапаноўвалі за 15 евро там напісаць па-літоўску «Ліцвіны ідуць». Вось. І я вось, думаю, стаю на прыпынцы, думаю, вось гэта літаральна за 15 евро неяк намаляваў. Ці ўсё ж такі ёсць шэраг літвіністаў, беларусаў тут, можа быць, нейкіх студэнтаў, гарачых галоў, якія таксама могуць маляваць падобныя рэчы. То бок, таксама пытанне, гэта таксама тэорыя, да? І, напэўна, пакуль няма расследавання, і пакуль
няма нейкай публічнай камунікацыі з боку літоўскай праваахоўчых органаў, гэтыя тэорыі будуць множыцца. Ну, то бок, я таксама там размаўляючы з людзьмі, якія назіраюць тое ж самае, што і мы, то бок, атакаваны касцёл, да, атакаваны царква праваслаўная беларуская, атакаваны кавярні, атакаваны месцы, то бок там 6 ці 7 аб'ектаў. Да гэтага часу надпісы пра беларускіх свіней тыпу знаходзяцца на гэтых месцах чырвонай фарбай, і нікога не знайшлі, да? І як бысьці і няма публічнай на гэты конт камунікацыі. І адсутнасць вось гэта неатрацімасці наказання, да, як запісана ў беларускім кодексе крымінальным, прабачце, яна пабуджае людзей думаць, будаваць тэорыі, пра якія мы зараз з табой абмяркоўваем, да. І суадносна я, як беларус, які там Літва, дзякуй ёй, узяла над мной апякунства, все ж таки чакае тое, што літоўскі праваахоўчы орган нешта зробіць на гэты конт. Таму што, безумоўна, у пэўны момант бачыш тое, што ёсць гэты ліцвінізм. Потым, памятаеце, яшчэ дэпутат такі Кашчунас быў, якім, на мой погляд, увогуле пабудаваў кар'еру, стаў міністрам абароны, дзякуючы таму, што дапамагаў раздзюмаць гэтую тэму пра літвінізм. Мы бачым гэтую сітуацыю, а праваахоўчыя органы гэтага не робяць. І суадносна, я, можа, тут застрашу аўдыторыю нашу, але мне падаецца, гэта варта сказаць, бо у логіцы, не ведаю, сцэнарнага жанра, Тарасе, ты мне дапэўна дапаможаш, спачатку пачынаюцца надпісы, спачатку пачынаецца правакацыя, да, то бок у нас ёсць тут клуб Ліцвіны, такая арганізацыя, у якой выходзяць былыя добраахвотнікі, людзі, яны трэніруюцца, ўсё ў межах заканадаўства Літвы, маюць зарэгістраваны статус, і назваліся хлопцы і дзяўкі Ліцвіны, тому што беларусы приехалі да Літвы, прикольная назва, Літвіны, мы нават пра гэта і не падумалі. Потым ужо, калі пачыналася ўся гэтая гісторыя пра літвінізм, там была нават думка змяніць назву, але сказалі, не, будзем стаяць на сваім. І вось гэтую назву Літвіны, сцяг пачалі выкарыстоўваць у інтэрнэце, будь незразумела нейкія боты. Ось. Потым гэта перайшло да 15 евро, тое, што я распавядаў, намаляваць фарбу. Потым пайшло да бітых графіці на тот, бітыя сцёклы, падпаленыя дзверы. Ну і то бок далей, улічваючы тое, што тут былі ўжо факты нападу на расійскую апазіцыю, то бок сцэнар мусіць ісці далей да кульмінацыі. Так, это такое паступовае распальванне у пэўным сэнсе. Я ў цябе тады хацеў запытаць, ты ўжо пра гэта распавёў, але таксама цікава твоё меркаванне. Чаму ўсё ж такі гэтыя правакацыі адбываюцца, а ні літоўская паліцыя, ні літоўскія спецслужбы неяк не могуць нікога знайсці, нікога арыштаваць на гэты конт, і хаця б да адміністратыўнай адказнасці прывесці яго, гэтых людзей. Чаму вось так дрэнна працуе сілавікі літоўскія? У тебе есть разуменне? Зато наши хорошо працуюць. Наши, безумоўна. У меня няма тлумачэння. Безумоўна, гэтае пытанне трэба задаваць літоўскай паліцыі. Безумоўна, да, то бок я пра то, што я і кажу, тое, што мы будзем будаваць толькі вось тэорыі, змоваў, тэорыі, тое, што нас не любіць, а нам, беларусам, цяжка агулам прыняць тое, што нас ніхто не любіць. Трэба беларусам Літвы, я думаю, беларусам Польшы, да і іншых краін, трэба зразумець і усвядоміць тое, што заўжды будуць тыя, хто не любіць мігрантаў. Будь якіх, з Сірыі, з Беларусі, з Венесуэлы нас будуць не любіць, просто таму, што мы мігранты. І гэта трэба усвядоміць, да? Такая гісторыя. І суадносна, калі нас нехта не любіць, заўжды адносіны на нас будуць нейкія дзеянні, да? І мы заўжды будзем. Трэба за гэта таксама трошку ніжэй за грамадзян. Так сталася. Трэба гэта усвядоміць. І суадносна адказаць на пытанне, чаму так дрэнна ці добра працуюць, можа быць, там у іх расследаванне, можа, там цэлы аддзел ўжо працуюць, контрвыведкі. I don't know. Трэба гэтыя пытанні задаваць гэтым органам. Але то, вяртаючыся трошку да маёй той, што па сутнасці, у нас няма арганізацыі, якая прыйдзе
ну, скажем, прадстаўнічае і тыкнуць, калі ласка, дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы, патлумачце, ну, тут мы ж маем права запытацца, мы ж там падаткі плацім, да, ну, там, Літва ўзяла нас пад апеку, дзякую, калі запытацца, то можна, ну, трэба запытацца. Ну, чаму так адбываецца? Ну, там, весь горад тыпу развешаны там, у камерах відэаназірання, да, то бок это акцыя за акцыяй. Апошняе, што адбылося, і гэта я ўжо думаю дакладна, дзякуючы нашым спецслужбам, быў бар, які называўся «Пагоня», ось, ну, у паліклініку перайменаваўся. Так. З будь-якімі прычынамі. Беларусам, конечно, не моцна прыемна, але тут, ну, трэба хадзіць піва піць, да, для того, каб все ж таки маркетинг працаваў. Ну і тут з'явіўся там нейкі надпіс, там здраднікі, да, цалкам гаспадар бара разумее, што гэта і да чаго. І тое, што гэта паліклініка ўжо вядома, там можна з паўгады, але толькі з'явілася гэта навіна ў сродках масавай інфармацыі, і бачу, гэтай надпіс з'яўляецца. Ну, то бок, мне падаецца, той, хто маніторыць сітуацыю і распальвае гэту варожасць, так такі дакладна ёсць, калі можна там у апісанні відэа змясціць гэтую спасылу на матэрыялы радыё Свабоды, які проста, ну, выдатна паказвае тое, якім чынам, седзячы там пад дзесьці Піцерам ці Масквой, лейтэнанты, капітаны ГРУ распалююць гэтую штуку. Вось, і там таму, да, трошку, напэўна, запаўтаўся. Трэба гэтае пытанне задаваць нам, агулам, да спецслужбаў літоўскіх. Я не магу за іх адказаць. Але сітуацыя складаная, так. Тады, можа, пераключымся, канешне, не на звыклую для табе тэму, але агулам хацелася б абмеркаваць. Вось тое, што беларускі бізнес, прынамсі у IT-сферы, кампаніі EPAM, Wargaming і такія стартапы больш мелкія, яны застаюцца аднымі з найбуйнейшых падаткаплацельшчыкаў Літвы. Пры гэтым прадпрымальнікі працягваюць паступова з'язджаць з краіны, ну, то бок адначасова як бы ўсё добра і грошы плацяцца, але бізнес з'язджае. Як ты сабе тлумачыш, чым гэта абумоўлена? Ну, відавочна, як бы той кантэкст, які ты прывёў вось падчас ужо адбыўшыся размовы, шмат што тлумачыць. Але, ну, вось была, я просто нагадаю, што дамова аб адмене двойнога падаткаабкладання, яго спачатку адменіла Беларусь, потым адменіла Літва. Ну, в прынцыпе, тое ж самае дзейнічае і у Польшы, то бок там, калі не памыляюся, канешне, таксама няма вось гэтага закона пра двойное падаткаабкладанне, але, ну, чамусьці, я так разумею, менш з'язджае бізнес. У цябе ёсць агулам разуменне, як бы дадатковае, чым гэта тлумачыцца? Ну, мне падаецца тое, што яшчэ вельмі важна, ну, мне падаецца, да, я не займаюся бізнесам у Літве, это быў, конечно, пэўны там ідэямі, але пакуль што і не рэалізаваныя, але паставіш сябе на месца працадаўцу, калі твайго супрацоўніка прызнаюць пагрозы нацыянальнай бяспекі, і ты мусіш яго рэлацаваць у нейкую іншую краіну. Ну, а я быў на паседжанні судовым у адносін да Віктара Левіна, які праз суд дамогся адмены рашэння о прызнанні яго. Нават не так, там было сфармулявана тое, што ён можа быць і пагроза нацыянальнай бяспекі, але не такая, каб яго там пазбаўляць магчымасці быць у Літве. Вось, я быў на гэтых паседжаннях, і тое, што я назіраў, гэта адзін аргумент. Чалавек служыў у МНС, і павінен з'ехаць. Не мог быць нелаяльны, служыў ён там гадоў 20 таму, там 15-10. Не мог быць нелаяльны. Весь аргумент, да, то бок, ну, гэта для мяне было тут, ну, трошечку дзіўна, да, я моцна парадаваўся, калі у Віктара атрымалася дамагчыся пазітыўнага рашэння, ну, і суадносна, вось ты з'яўляешся працадаўцам, ну, прызнаю твайго падначальнага, ты мусіш думаць, якім чынам рэлакаваць яго, а ты яго ўжо рэлакаваў, патраціў выдаткі. Плюс яшчэ ёсць неабходнасць набіраць абавязкова літоўскіх грамадзян, да, такая палітыка абароны літоўскага рынку працы.
Податки я бы не сказал, что тут самые простые, да, и мне падаецца, ну, типу, и простые, и маленькие, да, да. Литва, ну, можно сказать, высокая у планах, да, вот повышение может быть трошку за Польшу. Ну і думаю тое, што калі мы кажам за айцішку, агулам прасяданне было ўсіх беларускіх IT-кампаній, як і па свеце. Зараз вось толькі пачынаецца нейкае аднаўленне, то бок, як мне там расказалі, рэлакетаў, запытаў у айцішнікаў да рэлакету ў іншыя краіны багата, да, але ў Літву мала хто хоча ехаць. Ну, то бок, як бысьці не перспектыўна здесь за айцішку быць, да, тому што айцішнікі людзі там могуць ездзіць туды-сюды. Вось, ну, а што сказаць там пра іншы бізнес, напэўна, я не скажу, тому што спілкуюся там з іншымі людзьмі. У меня ёсць у маім коле людзей сінія каўнерыкі, якія працуюць, так бы мовіць, там, па электрыке, па фасадам, ну, то бок людзі там ручной працы. Ну, яны наракаюць на такія ж праблемы, тое, што субпадрядчыкам трэба заўжды стаць субпадрядчыкам, яшчэ вышэй па генеральным падрядчыкам. Але гэта цяжка, таму што краіна маленькая, все больш-менш друг друга ведаюць, і суадносна табе яшчэ без ведання мовы, трэба літоўскі нейкі дырэктар, літоўскі там калега, партнер, і цябе, ну, трэба моцна ці дэмпінгаваць, а дэмпінгаваць ты не можаш, таму, ну, калі ў цябе там няма грошай, да? Тебе таксама трэба есці і не пагаршаць свой жыццёвы ўзровень. То, суадносна, гэта такая класічная праблема мігранта, да, тупок. Вось, у той же момант там сістэма, там, e-government, звязаная з электронным падаткам, ну, электронным агульным урадам, ну, яна палепш будзе, чым будзе нават у якіх там краінах Еўропы, таму што ў краінах Еўропы яна стартавала раней, і зараз гэта клубок, цяжка развязаць. Таму айцішка з'язджае, на мой погляд, это моя тэорыя, тут я, конечно, з кімсьці з кіраўнікоў буйных кампаній размаўляць. Па гэтых прычынах, а тыя людзі, якія хочуць тут жыць і займацца бізнесам, ну, сутыкаюцца цалкам з праблемай проста інтэграцыі ў іншую сістэму. Не думаю, што яна тут моцна іншая. Ну, мова. Мову трэба вучыць. Вось якраз у меня было наступнае пытанне пра мову. Можа, трошкі удакладніць. Еўрарада таксама разбіралася ў гэтай справе пра тое, што беларусы Літвы сутыкаюцца з праблемай вывучэння літоўскай мовы. То бок, краіна нібы урад прапануе бясплатныя курсы, але запісацца на іх нам амаль што, ну, немагчыма з-за вялікай колькасці ахвотных і абмежаванай колькасці месцаў. Увогуле, як табе падаецца, наколькі наведванне курсаў літоўскай мовы, ну, а мы ўжо, ў прынцыпе, гэта і выяснілі пра тое, што гэта вельмі замінае інтэгравацца ў літоўскае грамадства, тым ліку і займацца і бізнесам, наколькі разумею, таму што там, калі ты аказваеш паслугі і прадаеш тавары, ты павінен ведаць там літоўскую мову на ўзроўні, калі не памыляюся, А2. Вось. Новыя рэчы, безумоўна. За курсы могу сказаць тое, што, ну, таксама трэба разумець тое, што мы, беларусы, тут неаднародныя, таму што ёсць людзі, якія, да прыкладу, працуюць у айцішачцы, у іх там блю-карта, да? І у іх, ну, то бок, яны ходзяць на офіс, калі яны яшчэ сямейныя людзі, дапаможа ангельская, заўжды можна сказаць, ці прашу аргаліма русічка, ангельска полтарусічкай, да, і то бок перайсці там на расейскую, калі там чалавек не разумее. Вось, і, ну, сутыкненне знаходзіцца, безумоўна, там, ну, у дачыненні да дзяржаўных органаў, да, то бок. Але гэта пытанне вырашаема, да, і людзі вельмі часта, ну, не думаюць да гэтага часу тое, што яны правядуць там вялікую частку свайго жыцця ў Літве, да, і то бок. It depends. Іншая сітуацыя, калі там чалавек перайшоў мяжу, да, пешачку, да, ці падаўся на ўцякарства, адседзеў тут 1,5 года, пакуль міграцыя вырашыла яго пытанне. Далі яму ўцякарства падтрымку і накіравалі на біржу труда, дзе ён атрымоўвае курсы, да, і то бок вучыць іх А1, А2, і то бок тут праблемаў няма, да. Трэцяя сітуацыя, калі там чалавек знаходзіцца на гуманітарным відам жыхарства, да, то бок, а гэта па сутнасці,
Ну, то як працоўная віза, толькі без неабходнасці паказваць гэты працоўны кантракт. І суадносна тут чалавек не праходзіць праз уцякарцы суадносна пра абавязак ісці на курсы і вымушаны шукаць сам, дзе падвучыцца. І тут вось мы якраз напэўна пра гэты скандал, які быў з сістэмай, тое, што людзі не маглі запісацца па выніку, там нейкі бах адбыўся, і падаецца і грошы на гэты выдатканы, але людзі не могуць запісацца, і таксама гэта звязана тое, што правайдерам гэтай паслугі, як я разумею, з'яўляецца біржа труда. Да, і то бок я не моцна ўпэўнены тое, што гэта тыповая для іх, скажем так, дзейнасць. Вось. Ну, той же момант, мне падаецца, калі ёсць жаданне, то можна вывучыць літоўскую мову, ну, можна пачаць вывучыць, гэта будзе цяжкавата, але гэта, ну, цалкам магчыма. Вось, і спадзяюся тое, што сістэма там навучання ў бліжэйшы час у Літве ўсё ж такі зменіцца, і мы зможам атрымоўваць гэта, ну, нават бескаштоўна, потому што гэта таксама важна. Мы так сам... Скажу апошняе, зараз скажу апошняе тое, што ну, ёсць яшчэ такая штука, тое, што Беларусі і Літва з'язджаюць да Польшы. Што толькі размоваў, калі прыязджаюць там знаёмыя з Польшай, параўноўваць і знаходзіць плюсы жыцця ў Літве, параўноўваць гэта з Польшай. І беларусы паціху з'язджаюць, да, таму што эканоміка, яна трошку, ну, паменшая, да, проста колькасць людзей меншая. Мова ў Польшы лягчэйшая, вось, ну, типу, кам'юніці пабудаваныя, больш шырэйшыя, таму ёсць частка людзей. Нас становіцца менш, улічваючы тое, што ўсё роўна людзі выязджаюць, бягуць з Беларусі. Ёсць вялікая частка працоўных мігрантаў, якіх мы звычайна не заўважаем, таму што мы проста не перасякоўваюць. У нас становіцца менш. То бок апошнюю там статыстыку, рыхтуючыся да нашай размовы, паглядзеў, то бок за літаральна 3 месяцы, там мінус 2000, да, то бок выдадзеных відаў нашхарства, да, то бок там яшчэ трэба трактаваць гэтыя лічбы, вось, але нас становіцца менш. Да, то бок ёсць такі жарт, ну, што хто тут апошні застанецца ў вільні. Але людзі тут застануцца ў любым выпадку. Жылі тут беларусы і будуць жыць. Я вось хацеў бы закрануць яшчэ тое пытанне, якое мы трошки абмяркоўвалі, так, чаплялі, але хацелася б яго, можа, трошки болей разгарнуць. Пытанне з нацбяспекай і тое гэтым пераследам ці праверкай з боку літоўскіх спецслужбаў. Вось просто правяду там лічбу. У 2024 годзе пагрозай нацбяспекі было прызнана 598, ну, крацей 600, амаль што беларусаў. Але пры гэтым ёсць кейс вераменчыка, добраахвотніка з палка Каліноўскага, які паказаў, што літоўскія спецслужбы могуць рабіць памылкі. Все ж таки не дазваляе людзям, напрыклад, атрымліваць легалізацыю ў Літве. Як ты бачыш, наколькі вырашальна гэтае пытанне, ці трэба ўсё ж такі спрабаваць неяк, ну, я нават не ведаю, паспрабаваць, можа, знайсці выхад і проста жыць у такіх умовах, у пастаянным стрэсе, ці гэта вырашальна, на твой погляд? Ну, тут гэта самая вялікая праблема, да? То бок, з майго асабістага тыпу досведа я не служыў, дзякую Богу, ў беларускім войску, да, там не служыў, там не быў там дзяржаўным чыноўнікам. Хаця быў некалі памочнікам дэпутаткі, да, там, можа быць, гэта узгадаць. І гэта самая галоўная сітуацыя. І тое, што я казаў пра суд, да, тое, што, ну, пазіцыя служыў, значыць, пасобнік. Яна, ну, даволі странная, і калі з Весялём Вераменчыкам я таксама выходзіў там на акцыю перад Сеймам, ну, я пачакаў тое, што хаця б, ну, дзеля гэтага хаця бы міграцыя магла бы адмяніць сваё рашэнне. Зразумела, што гэта ніяк Весялю не дапаможа, але хаця б, ну, адмяніць, прызнаць памылку. Але пазіцыя была такая, тое, што, ну, так приняли наши государственные органы, и так надо делать. І як бысьці няма у нас магчымасці на гэта ўплываць. Тут таксама ж трэба разумець тое, што ад таго, што ўрад змяніўся,
кіраўніцтва дэпартамента, а яшчэ кіраўніцтва міграцыі таксама не змянілася, да? То бок не факт, што новае міністэрства, да, прывядзе да змены палітыкі. Ну, да прыкладу, шэраг людзей зараз кажуць, што ўсё ж таки лягчэй пачалі выдаваць дакументы по уцякарству, хутчэй, по законе там з цягам 6 месяцаў мусіць быць, да? Але такога ніколі не бывала. Але там літаральна там пазаўчора размаўляў з літоўскай юрысткай, якая кансультуе людзей, і яна кажа тое, што не, я пакуль не бачу гэтай змены. Вось, тое, што гэта трэба педаляваць, безумоўна, ну, тому што падход, ну, нават гэтым рашэннем адносна Віктара Езеліна ўжо, ну, ён не ўлазіць ні ў якія прававыя межы, да, то бок прызнаваць людзей пагрозай проста ад таго, што ён служыў у войску, безумоўна, гэта суверэннае права Літвы, але ёсць і рашэнне Еўрапейскага суда па правах чалавека, у якіх ёсць практыка на гэты конт. Літва тут, ну, сыходзіць пазіцыі. Ну, але я памятаю, калі там я на высокіх хай-левел узроўні казалі, то, ну, прызнавалі. Наяўнасць такой колькасці беларусаў у Літве праблема. Трэба скараціць. Вось яны займаюцца скарачэннем. Відаць так, да, бок з майго пункту гледжання. Бачна так. Таму трэба, ну, але зноўку мы вяртаемся да пытання тое, што гэта мусіць займацца наша беларускае прадстаўніцтва, да, то бок тут, якая б займалася нашай справай. Ну, да прыкладу, нас тут пафантазуем 50 тысяч. Ну, давайте мы там, не знаю, на Байсоле зробім збор 10 евро там на месяц, будзе у нас 50 тысяч, 25 тысяч евро, мы зможем нанять 2 юрыстаў літоўскіх прафесійных за гэтыя грошы, і тут маглі по кожнаму кейсу адбівацца. А так гэта кладзецца на плечы вельмі часта тых арганізацый, якая галоўная мэта і мэтавая аўдыторыя з'яўляецца ў Беларусі. Да, і бысці мы не хочам забіраць тым, каму горш, да, і накіроўваць на тым, каму умоўна лепш, да. Хаця вось кейс з Васілём паказвае тое, што все можам вельмі хутка памяняць. Таму мне падаецца, то агулам адказу зараз разумею тое, што так, на гэта трэба ўплываць, да, і хутка можа скончыцца вайна. Але гэтыя часовыя рашэнні могуць працягвацца далей. І тут нам трэба педаляваць нашы інтарэсы. Меня тады у нас тут амаль не засталося часу, але я задам табе апошняе, Зміцер, пытанне. Ці збіраешся ты сам, ці твои знаёмыя ў бліжэйшай перспектыве з'язджаць з Літвы, і ўвогуле наколькі актыўна абмяркоўваецца ў коле тваіх знаёмых гэтае пытанне? Як я сказаў, да, людзі з'язджаюць да Польшы. Пакрысе, паціху з'язджаюць да Польшы. Адносна сябе у мяне ёсць абставіны жыцця, я тут нармальна укараніўся, пакуль што плану няма. Але я хочу да хаты, да, таму сказаць тое, што я тут дакладна застаюся, ну, таксама я не могу сказаць. Думкі такія ёсць, безумоўна, але пакуль я застаюся літве. Дзякуй тады табе вялікі. Мы сёння размаўлялі з Міхасём Мацкевічам, грамадскім актывістам, абмяркоўвалі пытанні і праблемы, якія існуюць у беларускай дыяспоры ў Літве. Міхась, дзякуй вялікі за размову. Дзякуй, што запрасілі. Так, у нас, а я перадам інфармацыю нашим гледачам, каб вы не пераключаліся, у нас працягнуцца іншыя стрымы. Наступным будзе Ідэя X з акторам Олегам Гарбузам, таму сачыце, глядзіце нас і да сустрэчы, да сувязі. Пакуль.